Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Калі моя святасць праявіцца ў вас, збяру вас з усіх земляў. Я краплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаныя ад усяго бруду вашага, і дам вам сэрца новае і дух новы унутро вашае, кажа Пан. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу у трэцюю нядзелю Великага посту. У хвіліне цішыні прадставім Пану Богу тыя інтэнцыі, тыя малітвы, з якімі сёння прыходзім у святыню Божую. Я падчас гэтай святой імшы малюся у інтэнцыі падзякі ад пэўнай асобы за атрыманую дапамогу, за адкрытае сэрца. Малюся ў інтэнцыі спадарыні Ірыны Бернацкай і ўсіх, хто людзей добрай волі, якія належаць да звёнску палякаў на Беларусі, каб Бог далей благаслаўляў у іхнай працы, у іхным служэнні. А на пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя віна, моя вельмі вялікая віна, таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Божа, крыніца усялякай міласэрнасці і дабрыні, Ты нам даў як лекі ад граху пост, малітву і добрыя ўчынкі. Спагадна прымі прызнанне ў нашай слабасці, а калі мы падаем пад цяжарам нячыстага сумлення, няхай заўсёды падымае нас Твая міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў Бог усе гэтыя словы. Я, Пан Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому няволі. Нема іншых багоў, апроч мяне. Не рабі сабе ніякай выявы ідала і падабенства таго, што ў версе на небе, што ўнізе на зямлі і што ў водах пад зямлёю. Не пакланяйся ім і не ушаноўвай іх, бо я, Пан Бог твой, Бог зайздросны, які карае дзяцей за беззаконне бацькоў да 3-га і 4-га пакалення, тых, хто ненавідзіць мяне. Але я выяўляю міласэрнасць да 1000 пакаленняў тых, хто любіць мяне і захоўвае запаведзі мае. Не ўжывай імя Пана Бога твайго дарэмна, бо Пан не пакіне без пакарання таго, хто ўжывае імя ягонае дарэмна.
Памятай пра дзень шабату, каб свяціць яго. 6 дзён будзеш працаваць, рабіць усе справы свае, а 7-й дзень, шабат, для Пана Бога твайго. Не рабі ніякай працы ні ты, ні сын твой, ні дачка твая, ні твой нявольнік, ні твая нявольніца, ні жывёла твая, ні чужынец, які знаходзіцца ў брамах тваіх. Бо за 6 дзён учыніў Пан неба і зямлю, і мора, і ўсё, што ў іх, і на 7-й дзень адпачыў. Таму благаславіў Пан дзень шабату і асвяціў яго. Шануй бацьку свайго і маці сваю, каб доўга жыць на зямлі, якую Пан Бог твой дасць цябе. Не забівай, не чужалож, не крадзі, не сведчы фальшыва супраць бліжняга свайго, не пажадай дому бліжняга свайго, не пажадай ні жонкі яго, ні ягонага навольніка, ні вала ягонага, ні асла ягонага, нічога, што належыць яму. Гэта Слова Божае. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Закон Пана досконалий умацовує душу. Свідчення Пана вірне, яно дає мудрость простим. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Загади Пана справедливые і радують серця. Наказ Пана ясний просвятляє очі. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Боязнь Божая беззаганная и вечно триває. Присуди Пана правдивые и усе справедливые. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Больш коштовные, чим золото, чим множество чистого золота, и солодейшие за мед, и сок сотовый. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, юдеї потребують знаків, а греки шукають мудрості. Ми ж обвящаємо Христа укрижованого, який для юдеїв причина упадку, для язичників – глупства, а для тих, хто покликаний, і юдеїв, і греків, Йон Христос, Божия моц і Божия мудрость, бо неразумне у Бога розумніше за людей, а слабое у Бога мацнейшее за людей. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего одинародного, каб кожний, хто вірить у Його, мав життя вічне. Хвала Тобі, Слово Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Наближалася юдейська Пасха, і Єсус прийшов у Єрусалим,
І знайшоў у святыні тых, хто прадаваў валоў, авечак і галубоў, і мянялы сядзелі там. І зрабіў бізун з вяровак і павыганяў усіх са святыні, а таксама авечак і валоў, грошы мянялаў парасыпаў, а сталы папераварочваў. А прадаўцам галубоў сказаў: «Забярыце гэта адсюль і не рабіце дому айца майго домам гандлю». І прыгадалі вучні ягоныя, што напісана: «Клопат аб доме тваім з'ядае мяне». На гэта юдэі сказалі яму ў адказ: «Які знак пакажаш нам, што можаш гэтак рабіць?» Езус сказаў ім у адказ: «Зруйнуйце святыню гэтую, і я за 3 дні узнясу яе». І сказалі юдэі: «Гэтая святыня будавалася 46 гадоў, а ты узнясеш яе за 3 дні?» Казаў жа ён пра святыню цела свайго. І калі ён уваскрос з мёртвых, то вучні ягоныя успомнілі, што ён казаў гэта, і паверылі Пісанню і слову, якое казаў Езус. І калі ён быў у Єрусаліме на свяце Пасхі, многія, убачыўшы учыненыя ім цуды, паверылі ў імя ягонае. Але сам Езус не давяраўся ім, бо сам ведаў усіх і не меў патрэбы, каб хто сведчыў пра чалавека, бо сам ведаў, што было ў чалавеку. Гэта слова Пана. Третья неделя Великого посту в католицком костеле на Беларуси является неделей Каритас, тому сегодня послухаем зворот конференции католицких бискупов у Беларуси. Поважанные святары, консекрованные особы, дорогие браты и сестры, у Христе Пану. Божае Слово на третью неделю Великого посту скеровує нашу увагу, між іншим, на Божий закон, добровідомий нам, як 10 Божих заповідей. Закон, які регулює адносини паміж Богом і чоловіком, а так само людей паміж собою. Звертає на себе увагу той факт, що норму, які датычацца міжчалавечых адносін, практычна удвая больш. Гэта адзначае, што на шляху да збаўлення наша стаўленне да бліжняга мае не меншае значэнне, чым адносіны з Богом. Вельмі выразна кажа пра гэта Езус Христус. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Яго мілаваны вучань апостол Ян робіць вядомую нам выснову з гэтай думкі. Той, хто не любіць свайго брата, якога бачыць, не можа любіць Бога, якога не бачыць. На жаль, у сучасным свеце ўсё больш перажываюць крызіс такія паняцці, як ахвярнасць, бескарыслівасць, самаадданасць, великадушнасць. У вачах свету яны нярэдка ўспрымаюцца як глупства. Аднак гэтыя паняцці таксама ўваходзяць у катэгорыю неразумнага ў Бога, а яно, як сцвярджае сёння апостол Павел, мацнейшае за людзей. Нарэшце клопат пра справы касцёла, да якога мы ўсе з вамі належым, запальвае нас сам Збаўца, які, як апавядае нам сённяшняе Евангелие, рашуча спыняе злоўжыванні, што адбываліся ў доме ягонага айца, у доме, які павінен быць домам малітвы. Нас таксама павінен з'яднаць клопат пра Божы дом, клопат пра тое, што ў ім адбываецца. Адначасова нельга не памятаць пра патрэбы тых, хто да гэтага дому належыць. Вялікая хвала Богу за тое, што ў святле хрысціянскай веры мы маем магчымасць належным чынам рэагаваць на існуючыя выклікі часу. Касцёл ад пачатку свайго існавання асаблівай апекай атуляў людзей па розных прычынах, пазбаўленых сродкаў на існаванне, людзей, якія былі ў пэўнай патрэбе. Сёння касцёл паспяхова працягвае гэтую місію. І менавіта вы, дарагія духоўныя асобы і вернікі, робіце ў гэтай справе сапраўды шмат. Словы маці Тэрэзы з Калькуты гавораць пра рэчаіснасць свету людзей, дзе так шмат эгаізму і
абмежаванасці чалавека ў дачыненні да сабе падобных. Як вынік гэтага шматлікія ахвяры несправядлівага размеркавання ў сферы эканомікі, палітычныя злоўжыванні і знішчэнне прыроднага асяроддзя. Імкненне да матэрыяльнага ўзбагачэння малой групы людзей часта штурхае цэлыя краіны на шлях беднасці і пазбаўлення магчымасці належнага развіцця дзеля задаволення неабходных патрэб чалавека. Ва ўсім гэтым варта ясна разумець прычыну такой сітуацыі. Яна не ў недахопе матэрыяльных сродкаў ці прыродных рэсурсаў, або, як гэта сёння настойліва прапагандуецца пэўнымі сіламі у перанаселенасці нашай планеты, што нібыта нам пагражае. Прычына ў тым, як трапна зазначыла святая маці Тэрэса, што людзі не ўмеюць дзяліцца. Разам з адраджэннем структур каталіцкага касцёла ў нашай краіне, 30-годдзе якога мы сёлета адзначаем, распачата дзейнасць і добра вядомая нам арганізацыя Карітас, якая разам з іншымі дабрачыннымі суполкамі на парафіяльным узроўні паклікана не пакінуць чалавека сам на сам з узніклай бядой ці праблемай. Варта адзначыць, што дзейнасць гэтай структуры сапраўды нясе рэальную дапамогу людзям, прычым у вельмі шырокім спектры жыццявых сітуацый. Дзеля прыкладу нагадаем некаторыя праекты і ініцыятывы, дзякуючы якім толькі ў мінулым годзе атрымалі дапамогу некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Сярод іх сталоўкі для бедных, інтэграцыйныя святліцы для дзяцей, зімовая дапамога, дапамога малазабяспечаным сем'ям, арганізацыя дапамогі абяздоленым і самотным, сацыяльная дапамога ў перыяд эпідэміі COVID-19, дзіцячы дабрачынны сацыяльна-рэабілітацыйны цэнтр, праекты «Добрым прафесію», «Мой свет у фарбах», «ЕС», якія дапамагаюць моладзі знайсці працу ці арганізаваць самазанятасць, сацыяльныя пункты гуманітарнай дапамогі, дамы міласэрнасці і састарэлых, інтэграцыйны цэнтр для дзяцей-інвалідаў і маладых інвалідаў, а таксама многія іншыя праекты, сярод якіх ёсць нават студыя эксклюзіўнага танца «Імпэт» для людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Рэалізацыя ўсіх гэтых праектаў стала магчымай дзякуючы вам, дарагія браты і сёстры. Вам, веруючым людзям, якія не страцілі спачування бліжняму ў патрэбе і здольнасці на ўчынкі міласэрнасці. Няхай Божая ўзнагарода сустрэне кожнага, хто мае адкрытае сэрца перад абліччам людской бяды і несправядлівасці. Сёння здзяйсненне праектаў дабрачыннага таварыства «Карітас» адбываецца са значнай доляй дапамогі ад замежных партнёраў. Для нас гэта вялікая падтрымка і нагода для малітвы, удзячнасці ў іх інтэнцыі. Аднак нам трэба ўсведамляць, што гэтая дапамога не можа працягвацца бясконца і што раз больш мы павінны вучыцца разлічваць на свае сілы. Гэтае заданне мы можам рэалізаваць агульнымі намаганнямі як з боку адказных структур касцёла, так і дзякуючы ахвярнасці кожнага верніка. Нам трэба памятаць, што справа дабрачыннасці застанецца заўсёды неад'емнай часткай дзейнасці касцёла, бо, як казаў сам пан Езус, убогіх заўсёды маеце пры сабе. Не згубіла актуальнасці гэтая думка і ў наш час. Таму папа Францішак у энцыкліцы «Фрателі Туці» «Усе браты» між іншым кажа, клопат аб свеце, у якім мы жывем, азначае клопат пра нас саміх. Але мы павінны стаць мы, якія жывуць у агульным доме. Тую ж самую думку нясе ў сабе і сацыяльнае вучэнне касцёла. Чалавецтва ўсё больш выразна разумее, што аб'ядноўвае яго адно прызначэнне, якое патрабуе усведамлення агульнай адказнасці, натхнёнай цэласным і салідарным гуманізмам. Сёння мы перажываем ужо 3-ю нядзелю Вялікага посту, і па традыцыі гэта нядзеля Карітас.
Побач з нашымі матэрыяльнымі ахвярамі, якія сёння прызначаны на дзейнасць гэтай структуры касцёла, варта памятаць, што гэта не адзіная магчымасць стаць добрым самаранінам у жыцці патрабуючага чалавека. Ёсць шмат розных спосабаў, між іншым і валанцёрская паслуга, якімі можам рэалізаваць заклік Хрыста. Будзьце міласэрнымі, як і Отец ваш міласэрны. Няхай гэты заклік знойдзе канкрэтны водгук у нашым сэрцы і дапаможа заўсёды бачыць патрабуючага Хрыста у церпячым чалавеку. Няхай час Вялікага посту паспрыяе таму, каб радасць пасхальнай перамогі збаўцы змаглі адчуць як мага больш людзей, адкрываючы для сябе святло Божай праўды праз дабрыню і ахвярнасць нашага сэрца. Няхай Бог благаславіць вас на перажыванне Вялікага посту у духу братняй любові. Падпісалі каталіцкія біскупы Беларусі. Паўстанем вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсямогутнього, всепобачного і небачного, і ў адзінага Пана Єзуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святого і стаўся чалавекам, ужываны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваручайца, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны з удзячнасцю за дар веры і ласку святого Хросту узнясём нашыя малітвы да Пана. Молімся за святы касцёл, каб ён нёс людзям Божае прабачэнне і надзею на новае жыццё. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны захоўвалі вернасць Богу і Евангелію. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі Яго слова і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за тых, хто ў хуткім часе прыме сакрамент Хросту, каб Христос шчодра адарыў іх сваімі ласкамі. Цябе просім. Молімся за тых, дзякуючы каму мы прыйшлі да веры, каб Бог узнагародзіў іх і адарыў сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з уваскрослым Панам у вечнасці. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, у інтэнцыі спадарні Ірыны Бернацкай, таксама ўсіх людзей, якія належаць да Звёнску палякаў у Беларусі, за людзей добрай волі, каб добры Бог за іх добрае адкрытае сэрцы узнагародзіў. Цябе просім. Добры Божа, Ты паклікаў нас да ўдзелу ў Тваім вечным жыцці. Учыні просім, каб нашае жыццё на зямлі было згоднае з абяцаннямі дадзенымі падчас Хросту, праз Хрыста Пана нашага. Ахвяраванні, які сёння збіраем, прызначаны на патрэбы дабрачыннай арганізацыі Карытас. Что отмывает нас
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего. Милосердный Боже, праз гэтую ахвяру очисти нас, отправи нам. Ласкаво просим Тебе, дай нам силы, как мы охотно пробачали братам нашим, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, калі прасіў самаранку падаць вады, ужо адарыў яе ласкаю веры. І так горача жадаў, каб яна жыла ў веры, што запаліў у яе сэрцы полымя Божай любові. Таму і мы дзякуем Табе і разам з анёламі праслаўляем Тваю моц, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна, хосанна, на вышинях, хосанна, хосанна, на вышинях. Благословенный, кто приходит в имя Пана. Хосанна, хосанна, на вышинях. Хосанна, хосанна, на вышинях. Хосанна. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя хвали. Успоминаючи смерть из мертвого повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, його допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твою ласці дійшов з гэтага свету. І дазволь ім убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марії,
со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усими святыми, ке спрадвеку подавалися Тебе, каб за ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христос, Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святым будь имя Твое, приди владыцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцу нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя.
Тебя. О, грешник, скажи, что нужно еще? Божий Сын за Тебя отдал жизнь и любовь. Доля роса, Божий Сын идет на крест. За Тебя Он был на древо припасен. Он оставил славу неба, идет спасать Тебя. Поверь, доля роса, Он идет спасать тебя. Грехи наши сам вознес, телом своим на древо, чтобы мы, избавившись от них, жили теперь для правды. Он грехи наши сам вознес, телом своим на древо, чтобы мы, избавившись от них, жили теперь для правды. Ранами Твоими, Господь Иисус, мы исцелились. Ранами Твоими, Господь Иисус, я исцелен. Ранами Твоими, Господь Иисус, мы исцелились. Ранами Твоими, Господь Иисус, я исцелен. Молимся. Пані наша Божа, уже на землі Ти даєш нам хліб евхаристичний, як задаток хвали небесной. Покорно Тебе просим, каплен гэтай таямницы проявлялся у наших учинках, раз Христа Пана нашого. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсифа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінів, прошу Тебе у інтенціях этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб не вживали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам гэтому дитяті предвизначив. Душпастерские объявы. Святыружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак звеставання Пана, у ўторак Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у сераду каралевы пабожных школаў, у чацвер каралевы супакою, у пятніцу каралевы апосталаў, у суботу Маці Божай Суадкупительницы, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Суцяшальніцы. Інтэнцыя жывога ружанца на месяц сакавік молімся, каб Пан Бог благословил тых, хто здзяйсняе ўчынкі міласэрнасці, і каб дазволіў ім эфектыўна дапамагаць іншым. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 8 сакавіка, Міжнародны дзень жанчын. У гэты дзень касцёл заахвочвае да малітвы ў інтэнцыі жанчын, выпрошваючы для іх неабходныя Божыя ласкі. Ад імя ўсіх нас ужо сёння хочам павіншаваць усіх жанчын. Але памятаем, што Вялікі пост, падаркі можам прынимаць жанчыны і дзяўчыны, але памятай, што Вялікі пост. Святкаванне можна перанесці. 13 сакавіка адбудзецца дзень малітвы
у інтенції святого Отця Папи Францішка, який буде означати 8-му годовину обрання його на святий посад. Так само 13 сакавіка у суботу о 16 годині молитовне споткання для тих, хто ходить на споткання перед прийняттям сакраменту конфірмації, а так само для молоді. З розпочаттям Великого посту розпочався час Великодної сповіді. Просимо створити списи хворих, які б хотіли приступити до сакраменту сповіді. Записати хворих можна так само індивідуально у закристі. Виходячи з костюла, можна набити новий номер нашої дієцезіальної газети «Слово життя», з якої можна довідатися об шмат цікавих новинах, об житті костюла на Гродненщині і не тільки. Дякуємо усім, хто бере чинний уділ у житті парафії. Дякуємо усім за добру волю допомагати нашій парафіальній супольності працею, ахвярами і молитвою. Нехай вас, добрий Бог, узнагородить. Доручаємо усіх вас Єсусу Милосердному про заступництво Маті Божої Людської. А на тиждень праці обов'язку з віри прийміть Божє благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. О збагавшахостю, Годно чти, солю до небес ведешь брам, ну и сроги верных ти, дай силы помочь зесли нам, еднему в Троице владцы зем, нех będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Вот и все, скоро увижу его, крылья нет за спиной, я обречен на покой. Вот и все, свет глаза мне бьет, суд у меня за спиной, где я был, спасенный тобой, я прощен был тобой, спасенный тобой, возвращаюсь домой, спасенный тобой, буду вечно любить, спасенный тобой, обречен вечно жить. Вот и все. Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.